Варшаве ў памяшканні інстытуту юстыцыі адбылося ўрачыстае адкрыццё беларускай школы. Найлепшыя педагогі, сярод которых шмат кандыдатаў навук і 6 прафесараў, будуць навучаць больш за 150 беларускіх дзяцей з Польшы, Албаніі, Беларусі, Нямецчыны, Грузіі, ЗША, Латвіі, Літвы, Расіі, Турэччыны, Чэхіі і іншых краін. У фармаце онлайн і офлайн заняткаў дзеці будуць атрымліваць веды па такіх навучальных прадметах, як беларуская мова і літаратура, гісторыя, геаграфія Беларусі, а таксама культура і мастацтва. На адкрыцці школы прысутнічаў кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Ён адзначыў вялікую важнасць гэтай падзеі. Мы любім сваю бацькаўшчыну і мы абавязаны менавіта ёй. І вельмі важна, што паўстае беларуская школа ў Варшаве, што паўстаюць беларускія адукацыйныя установы ў розных краінах свету, бо яны будуць вывучаць, што такое наша радзіма, што такое наша беларуская земля. І, зразумела, без беларускай мовы існавання нашай радзімы, існавання нашай дзяржавы немагчыма ўявіць. Беларусь мае багацейшую культуру, перакананы Павел Латушка, таму беларусы могуць ганарыцца тым, што рабілі іх продкі, а таксама тым, што робіцца сёння. І як бы цяжка зараз не было, упэўнены кіраўнік НАУ, беларусаў і Беларусь чакае толькі добры лёс і толькі добрая будучыня.